Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 16 сакавіка. У гэты дзень нарадзіўся народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. А зараз пра тое, што чакае нас у гэтым выпуску. Найбуйнейшая калекцыя твораў Далі ў нацыянальным мастацкім, канцэрт амерыканскага барабаншчыка ў Белдзяржфілармоніі, фестываль ветэранскіх творчых калектываў на Гродзеншчыне, выстава гісторыка моды Александра Васильева ў гістарычным музеі. У Нацыянальным мастацкім музеі пачала працу выстава, якую арганізатары называюць самай маштабнай у гэтым годзе. Праходзіць яна ў рамках святкавання 80-годдзя нацыянальнага мастацкага. У экспазіцыі будуць прадстаўлены больш за 100 твораў скульптуры, графікі, ювелірнага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Таксама ў рамках выставы ў гарадской прасторы размясцілі дзве манументальныя скульптуры Далі. Творы з гэтай калекцыі былі прадстаўлены ў больш чым 100 музеях і пляцоўках па ўсім свеце. Гэтыя выставы наведалі больш за 12 мільёнаў чалавек. Мінская будзе працаваць да 30 чэрвеня. Аматараў гарбаты сабраў фестываль Ті-фест. 3 дні майстар-класаў, лекцый ад прафесіяналаў і традыцый гарбатных цырымоній. На мерапрыемстве пабывала наш корэспандэнт Дар'я Валкавец. Ті-фест 95-2-5, дзе 95 градусаў тэмпература, 2 – гэта грамы гарбаты і 5 хвілін на заварванне. Каб зрабіць добры напой у хатніх умовах, майстры раюць прытрымлівацца простых крокаў. Сделать 3 вещи. Первое – выбрать чай, который вы любите, желательно без ароматизаторов. Второе – прогреть обязательно посуду. Прежде чем заварить, насыпать чайник в чай, нужно чайник прогреть, туда засыпать чай, встряхнуть его и выдержать условия заваривания. Это правило номер 3. Фестываль гарбаты праходзіць у Мінску ў 5-й раз. Традыцыйна ў яго межах ладзіцца і чэмпіянат па вырабленні гарбаты. Это очень тонко. Опять-таки, если мы все знаем, насколько щепетильны и кропотливы азиаты вообще во всех своих культурных аспектах. И я сам по своей природе педантичен и люблю очень аккуратность и изящность. И мне как-то очень-очень близка стала культура заваривания чая. Я углубился в эти аспекты, и мне понравилось, и теперь я здесь. Кірыл Парчынскі здзівіў публіку марозівам з гарбаты. Рэцэпт, дарэчы, просты і даступны для кожнага. Галоўны інгрэдыент марозіва з гарбаты – вадкі азот і сама гарбата. Для лепшага смаку спецыялісты раюць дадаваць малако, цукар і індыйскія спецыі. Хорошо бодрит, он тонизирует, он очень много лечит болезни, потому что специи, ну и в принципе он интересный и вкусный. То есть яркость чая, точнее горечь чая, пикантность специй, острота имбиря, и потом все это начинает активно у тебя во рту гореть, и сливочность молока все это скрывает. Дэманстравалі ўдзельнікі фэсту і іншыя спосабы заварвання напоя. Напрыклад, прапанавалі капучино на основе гарбаты. Ну, очень полезно, это считается напиток для тех, кто ведет здоровый образ жизни и кому противопоказан кофеин. Он успокаивает, он возвращает силы после активного дня и повышает иммунитет. Акрамя таго, у межах мерапрыемства міжнародныя спікеры правялі шэраг лекцый і майстар-класаў. Заўтра ў Мінску адбудзецца прэм'ерны паказ музейнага шоу на вялікіх экранах «Тинторетто. Бунтар у Венецыі». Гэтая стужка працягне цыкл італьянскіх фільмаў пра выдатных майстроў мастацтва. На гэты раз сцэнарыст Мелані Мадзука і рэжысёр Джузеппе Романа перанясуць гледача ў часы позняга адраджэння. У цэнтры Венецыі таго часу музейнае шоу распавядае гісторыю мастака Якопа Рабуссі па мянушцы Тинторетто. Прыгажун. Перад гледачамі паўстануць карціны майстраў высокай выразнасці, а таксама працэс рэстаўрацыі некаторых з іх. Заўтра Белдзяржфілармонія запрашае на канцэрт амерыканскага барабаншчыка і вакаліста Грэгары Бойда. Гэты музыкант з Новага Арлеана выконвае хіты, напісаныя ў лепшых традыцыях афраамерыканскага джаза, блюза і соула. На сваіх канцэртах ён запрашае кожнага гледача стаць сааўтарам музыкі і разам выконваць кампазіцыі, робячы іх непаўторнымі. Мерапрыемства пройдзе ў вялікай зале філармоніі. У эфіры «Беларусь-3» заўтра ў 10 гадзін раніцы новая фальклорная экспедыцыя творчай групы праекта «Наперад у мінулае». Гэтым разам яны завітаюць у вёску Восход Магілёўскага раёна. Там яны занатоўвалі адметнасці тутэйшага абраду саракі. Яго выканае народны ансамбль «Верніца». Гісторыя легенды, паданні і традыцыі, ну і вядома ж, новая арыгінальная версія мясцовай аўтэнтычнай песні ў выкананні Александра Патфіса. Ты гадала ў росквіце каліны, ці прыйдзе, ці не прыйдзе, козак да
дзяўчыны, ці прыйдзе, ці не прыйдзе, казак да дзяўчыны. А вось у малой зале філармоніі пройдзе канцэрт «Рух насустрач. Новы дыялог з класікай». Арганізатары называюць яго новым поглядам на канцэрты класічнай музыкі. У праграме не толькі выкананне вядомых класічных твораў, але і жывая размова з артыстамі і асабістае знаёмства з музычнымі інструментамі. На сцэну выйдуць салісты філармоніі, лаўрэаты і прызёры міжнародных конкурсаў. Заўтра апошні дзень працы выставы «Сакральная культура касцёла Беларусі», якая праходзіць у Нацыянальным гістарычным музеі. Касцёл на працягу многіх стагоддзяў быў неад'емнай часткай развіцця культуры на беларускіх землях. І дадзеная выстава заклікана паказаць асноўныя традыцыі каталіцкага касцёла Беларусі, найбольш значныя святы літургічнага гадавога цыкла, а таксама своеасаблівыя культурныя звычаі. Сярод артэфактаў выставы арнат са слуцкіх паясоў, манстранцыя, зробленая спецыяльна да асвячэння касцёла ў Буцлаве, лаўка для малітвы, якую выкарыстоўвалі сёстры назарытанкі ды іншыя. Магілёўскі драмтэатр заўтра запрашае на прэм'ерны спектакль гэтага сезона «Жоўты пясочак». Гэты плач для 6 галасоў адной дзеі паставіла Каміля Хусаінова. Літаратурнай асновай спектакля стаў твор Васіля Быкова. Тут закранаюцца тэмы калектывізацыі, раскулачвання, рэпрэсій. Пастаноўка нарадзілася з эскіза спектакля, што быў створаны разам з акцёрамі тэатра ў рамках майстэрні маладога рэжысёра на форуме «Март-Кантакт». Дарэчы, сёлетні маладзёжны тэатральны форум пачнецца ў абласным горадзе ўжо на наступным тыдні. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У апошні час дроны ўсё шырэй выкарыстоўваюць у журналістыцы для дастаўкі тавараў, а таксама для вывучэння і фатаграфавання мясцовасці. Дзякуючы старажытнаму мастацтву арыгамі, англійскія навукоўцы прыдумалі, як абараніць гэтыя лятальныя апараты ад пашкоджванняў. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Беспілотныя апараты, дроны, якія трывала ўвайшлі ў наша прафесійнае і асабістае жыццё, час ад часу могуць сутыкнуцца з нейкімі перашкодамі. Хаця некаторыя з іх абсталяваны адмысловымі датчыкамі, яны не заўсёды бачаць правады або вокны наперадзе. Група распрацоўшчыкаў з імперскага каледжа Лондона вырашыла знайсці выйсце з гэтай сітуацыі. Цяжкасць у тым, што многія перашкоды вельмі складана вызначыць. Гэта акно, люстэрка, кабелі, дрэва. Каб перамяшчацца ў такім асяроддзі, нам трэба падумаць, як удасканаліць тэхналогіі. Навукоўцы вырашылі звярнуцца за натхненнем да арыгамі. У выніку яны распрацавалі спецыяльны бампер. Для гэтага склалі кавалак пластыка такім чынам, што пры сутыкненні рама абараняе адразу ўсе прапеллеры. Каштоўнасць інжынернага арыгамі для робата ў тым, што яго вельмі проста выканаць. Пласціны можна разрэзаць лазерам, а потым проста скласці ўручную. Падчас тэстаў стала зразумела, што бампер не толькі абараняе дрон у момант удару, але таксама прадухіляе некантралюемае кручэнне. Зараз даследчыкі думаюць, як абараніць ад пашкоджанняў верхнія і ніжнія часткі дронаў. У Гродзенскай вобласці гэтымі днямі праходзіць юбілейны 25-й абласны фестываль народнай творчасці ветэранскіх калектываў «Не старэюць душой ветэраны». Ён ладзіцца ў 2 раённых цэнтрах. У Іўі сёння праходзіць тэатралізаванае адкрыццё і выступленне калектываў з 11 раёнаў вобласці. А заўтра ў Ваўкавыску выступяць харавыя калектывы ветэранаў вайны і працы з 8 раёнаў і абласнога цэнтра. Каб патрапіць на гэтую фінальную частку, кожны калектыў праходзіў спецыяльны адбор у сваім раёне. Заўтра ў дзённым эфіры «Беларусь-3» сапраўдны падарунак аматарам класічнага мастацтва. У 13:10 глядзіце выпуск праекта «Майстры і куміры» з удзелам народнага артыста СССР, балетмайстра Валентина Елизарьева. Как-то стали меньше обращать внимание на содержательную сторону, на духовную сторону. Важно, чтобы балет не превратился в цирковое искусство. А пасля ў 14:05 балет Вялікага тэатра Беларусі «Ромео і Джульетта» на музыку Прокоф'ева. Гэта абноўленая версія пастаноўкі. Яе, як і папярэднюю, зрабіў Елизарьев. Гэты спектакль запісаны Белтэлерадыёкампаніяй у фармаце высокай выразнасці.
Заўтра ў віцебскай філармоніі прэм'ера. Упершыню там пройдзе музычна-тэатралізаваная праграма для дзяцей «Сакрэтная місія. Музычна-шпіёнскае расследаванне». Яна павінна паказаць маленькім гледачам, што класічная музыка – гэта цікава і захапляльна. Агент 3/4 будзе збіраць доказы і даследаваць разам з памочнікамі, біяроботамі ўплыў музыкі на арганізм чалавека. Ролі выконваюць Надзея Драбо, Тацяна Моўля, Тацяна Шахрай. У канцэртнай зале «Верхні горад» заўтра адбудзецца канцэрт фартэпіяннай музыкі, у рамках якога выступяць доктар музычных мастацтваў, піяніст Юрый Бліноў і малады літоўскі музыкант Сімонас Мікнус. У мінулым годзе ён атрымаў гран-пры на 3-м міжнародным конкурсе маладых музыкантаў «Палескі агенчык». У заўтрашняй праграме пазначаны творы Ліста, Шапена, Брамса ды іншых. І яшчэ, зараз у Нацыянальным гістарычным музеі працуе выстава «Запрашэнне на баль» расійскага гісторыка моды Александра Васильева. Мы сустрэліся з ім і пагаварылі не толькі пра выставу, але і пра беларускія карані маэстра, пра яго сувязі з Беларуссю і пра тое, чым для гісторыі моды цікавая наша краіна. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте. Несколько слов о выставке, которую вы представляете в Минске. Объемная выставка, посвященная балу. Приглашение на бал – это рассказ о столетней моде, начиная от 1915 до 2015 года, бальных эксклюзивных, уникальных платьев и мужских нарядов, а также пару сотен аксессуаров, сделанных ведущими дизайнерами своей эпохи: Ворд, Живанши, Кристиан Диор, Пьер Бальмен, Нина Ричи, Жан-Луи Шерер. А дорого привести такую выставку? Для того, чтобы содержать такую коллекцию, мы должны постоянно пополнять фонды. Я вам просто расскажу механизм платья. Дальше его надо выбрать и приобрести. А дальше его надо переслать туда, куда вы хотите. Чистка, реставрация, консервация, которая иногда может стоить дороже, чем само платье. Сейчас мы находимся в Национальном историческом музее Беларуси, но вы также являетесь создателем собственного музея моды. Я же очень много выставляю в разных странах. У меня сейчас выставка в Италии, во Франции. Мы много выставляем в Прибалтике. Постоянно в Вильнюсе у нас музей «Арсенал». Я всех приглашаю минчан. В Риге моими силами и силами Натальи Музычкиной был открыт музей моды. Там тоже постоянная экспозиция. Люди хотят это видеть, потому что не было этих балов в советское время, не было этих нарядов. Насколько я осведомлен, вы заказывали генетический паспорт. Что вам удалось выяснить? Сейчас я держу в секрете и не буду вам этого обнародовать. Тогда немного о ваших белорусских корнях. Да, мой дедушка родился в Молодечно, учился в Вильнюсе, затем в Варшаве, в военном училище. Он был младшим офицером в царской армии. Затем ушел на фронт в 2014 году, там встретил мою бабушку, у которой были русские и восточные корни, которые я сейчас еще не хочу обнародовать из-за этого генетического теста, потому что я не так давно узнал, сколько у меня процентов еще и азиатской крови. И это меня всегда очень все интересовало. А чем интересно в отношении истории моды Беларуси? Я вам расскажу один пример. В Белоруссии находится одна из самых крупных, но белорусы этого не знают, коллекций текстиля эпохи барокко и костюмов эпохи барокко. Это нешведское захоронение радзивиллов. Они все похоронены в цинковых гробах в костюмах своей эпохи. И если бы к текстилю относились правильно, надо было бы раздеть все останки, отреставрировать все костюмы и сделать выставку моды барокко, потому что у вас высочайший класс княжеского уровня сейчас гниет. Скажите, когда вскрывают гробницу Тутанхамона и достают его драгоценности, это вас не пугает? А почему вас пугает, если вы снимете корсет 17 века? Или кружевной воротник? Или туфли? В вашей коллекции много вещей из гардероба звезд. Какие из собственных включили бы в нее? Ой, я об этом не думал, но у меня такое количество одежды. Я просто дико не люблю переодеваться.
А мне надо все время по работе переодеваться 8 раз в день. Если бы я мог, я всю жизнь не переодевался вообще, только бы стирал и менял какие-то детали. Но народ, публика моя, они хотят праздника. Они хотят, чтобы здесь были перья, там, броши, тут какие-то блески. Спасибо, с нетерпением будем ждать встречи с вами вновь в Минске. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.